Беларуская мова, я яе лічыў і дагэтуль лічу нейкім такім андэграундам. Я тады з дапамогай Т9 напісаў песню. Да. Выдатна атрымалася. Вельмі маленькі бюджэт гэтага кліпу, ён нам каштаваў, падаецца, недзе 10 000 рублёў. О, курва. Я вельмі цікаўлюся гісторыяй Савецкага Саюзу, Би-2, Айовы і так далее, але гэта для мяне расійскія выканаўцы. Шчасліва, трэба піць піва, каб жыць шчасліва. Добрый дзень, шаноўнае спадарства. Зараз мы знаходзімся ў Маскве, і з вами я, Роман і Алексей Бразгін. Музыка, гукарэжысэр і будучая зорка беларускай музыкі. Вялікі дзякуй за тое, што мяне прадставіў. Гэта было вельмі лесна пра тое, што я, у будучым магу стаць суперзоркай Беларусі. Але з іншай бакі, як так пабачыць, калісьці гэта здарылася у Владзіміра Мулявіна, які нарадзіўся на Урале. Пагэтаму, а чаму б не? Сапраўды, чаму б не? Вось, такое пытанне да цябе. Можаш крыху расказаць, чым ты займаешся па жыцці? Як ты ўжо правільна адзначыў, я гукарэжысёр. Я музыка, гукарэжысёр я апошнія гадоў, здаецца, некалькі. Музыка яшчэ даўней. Акром таго, не ведаю, нічога такого асаблівага не роблю. Яшчэ, дарэчы, шаноўнае спадарства, беларуская мова моя не родная, пагэтаму я магу робіць нейкія памылкі з націскам, за склонам, навогул нейкія расійскія словы ўжываць, але я спадзяюся, што вы мне гэта прабачце. Нічога, канешне. Трасянка гэта нармальна, асабліва што датычыцца людзей, якія нарадзіліся не ў Беларусі і размаўляюць по-беларуску. Я думаю, што увогуле, калі нейкія людзі, замежнікі вывучаюць беларускую мову, гэта варта ўсякай павагі. І такое пытанне да цябе. Вось ты нарадзіўся ў Расіі. Так. І як так атрымалася, што ты размаўляеш па-беларуску і нават пішаш песні па-беларуску? Наконт таго, што я пішу песні па-беларуску, гэта вельмі моцна адказана, бо такая песня ў шыротнай далегласці... Дасутнасці? У шырокім доступу. У шырокай дасяжнасці. Вялікі дзякую за выпраўку. Такая песня ўсяго адна. Але у чым было пытанне пра тое, чаму я размаўляю па-беларуску? Правильно? Дык вось, як гэта было? Гэта ўсё пачалося даволі даўна. Я адкажу з самага пачатку. Калісьці я пачынаў вывучаць украінскую. Гэта было вельмі даўно, яшчэ да ўсяго таго, што зараз адбываецца. Але яна мне вельмі хутка надакучыла. Потым у маё жыццё з двух ног варвалася раптоўна польская мова, якую я вывучаю дагэтуль. Дагэтуль ёй карыстаюся. Нават у мяне ёсць сябар у Кракаве, сапраўдны паляк, які такой жа, шаноўны і вывучае... Шалёны і шанаўны. І вывучае расійскую мову, пагэтаму мы з ним адзін да аднаго, вывучаем, можна так адказаць. Але ўсё ж такі у нас гутарка пра беларускую. Так. Вось. Пра беларускую мову. Не, тым самым я хацеў адзначыць сваю цікавасць да іншых суседніх моў. Я по гэтаму это все распавядаю. Вось, в 2019 годзе я раптоўна, я вельмі цікаўлюся гісторыяй
Савецкага Саюзу, перебудовы усяго такого. І вось у якім-то, ну, у нейкаму паблікі, у нейкай суполкі я сустрэў, ну, наконт перебудовы, там была такая тэматыка. Вось, я там заўважыў, быў такі пост, і там была крыху песень легендарнага беларускага гурта «Улис». Так. Я тады такі, типа, што, чаму? Паважаны дадатак. Пра тое, што існуе беларуская мова, я насамрэч чую, ну, ведаў і крышку раней, але яна тады мяне не то што цікавіла. Здаецца, недзе ў 2013 годзе я раптоўна для сябе адшукаў, ну, адкрыў такого таксама вядомого спевака Лявона Вольскага, а дакладней яго гурт «Крамбамбулі». І нават вывучыў, ну, у мяне, ну, я же музыка, у мяне даволі добрая, ну, гукавая памяць. Типа, я праз гукі, ну, лепш усё ўспрымаю. І запомніў песню «Гэта не ветрась». Але гэта не так... Ветрась. На маім чоўне, да. Вось, так яно і было. Ну вось, потым у 2019 годзе я вось, ну, павяртаемся, я адкрыў да сябе гурт «Улис». І гэта было нешта несамавітае, быццам бы да мяне адкрыўся новы нязнаны свет. Нават так? Да, новы нязнаны свет, бо я, ну, як бы гэта растлумачыць. Спадзяюся, што я нікаго гэтым не абражу. Але як гэта растлумачыць? Яно, ну, тады да мяне, яно гучала як кіно, але... Як гурт кіно. Як гурт кіно, але раза ў два цікавей і разы ў две гучней, лепш і так далей. Ну, гэтыя гурты, яны належаць да адной эпохі, можна сказаць. Тады былі такія тренды, таму можа яны гучаць крыху падобна у нечым. Не, гэта безумоўна, але прышпіл галоўны ў тым, што ўсё адно «Улис» гучаў даволі, ну, цікавей і лепш і якасней. Ну вось, я тады да сябе адкрыў гэты гурт, і гэты гурт, ну, як мне падаецца, заўсёды абраціў мяне да беларускай мовы. Цікава, вельмі цікава, вельмі цікава. То бок, атрымліваецца, што спачатку ты пачынаў вывучаць украінскую мову, а потым пераключыўся на беларускую мову. І ты сказаў, што украінская мова табе надакучыла тым, што яна больш папулярная? Як? Вось, як бы гэта не было дзіўна, але так, бо я да сябе заўважыў, што на украінскай, хто бы там што зараз не гаворыў, ўсё ж такі больш людзей размаўляла, а, ну, пра той стан беларускай мовы, які я ведаў, што яна быццам бы такая амаль чырвона-кніжная, што мала ёй хто карыстаецца, ну, як гэта адказаць? Каб сабе адчуваць, ну, гэта будзе шчыра, каб сабе адчуваць не такім, як усе, што я такі вельмі андэграўндны чалавек, я ёй зацікавіўся, бо мяне цікавіць усё, што такое, ну, не мейнстрімнае, такое андэграўнднае, і па-гэтаму беларуская мова, я яе лічыў і дагэтуль лічу нейкім такім андэграўндам, нейкай некай такой рэчу, которая робіць цябе нейкім такім інтэлігентам, мабыць. То бок, украінская мова гэта мейнстрым, а беларуская мова гэта андэграунд. Да, андэграунд, якім я і сам сабе лічу. Цікава, цікава. То бок, беларуская мова, яна для сябе адкрыла нейкі новы свет. Вось гэтая беларуская музыка, беларускія гурты «Улис», «Крамбамбуля». А якія твои улюбёныя беларускія выканаўцы? Ну, як я ўжо адзначыў, гэта на першым месцы вочыбачна. Відавочна, прабачце. Відавочна гэта «Улис». Таксама і родсныя гурты «Крама», «Бонда», «Рокіс». Ну, гэта ўсё ў некаму сэнсе производныя ад Бонды, то есть калісьці быў гурт Бонда, потым ён распаўся на Рокіс і «Улис», і потым Рокіс ператварыўся ў Краму. Вось, ну, відавочна, Лявон, мае шанаванне Вольскі. Хто яшчэ? Нейрадзюбель.
Ну, яшчэ я в 2019 годзе давядаўся да такога гурта Акутэ. Вось вельмі крутыя хлопцы, вельмі якусную музыку робяць, вельмі такую, як бы гэта адказаць, нават вайбовую. Вось. Ну, Лейбонік. Сучасных ужо. Лейбонік, гэта сучасны. Да, сучасная. Яшчэ ў апошніх часах я да сябе атварыў такі гурт «Нас». Нас? «Нас». У них такая вельмі файная песенка «Піва». Каб жыць шчасліва, трэба піць піва, трэба піць піва, каб жыць шчасліва. Вось, шчыра кажучы, я такі гурт не ведаю. Я пра яго першы раз зараз чую, трэба паслухаць. Ну, ён, на самай справе, ён зараз даволі моцна форсіцца ў тыктоку. Вось, я яго там напаткаў, і яшчэ мой знаёмы з Менску хадзіў на іх канцэрт. Вось, ну, поэтому так, я слухаю Не, на самай справе я слухаю розную беларускую музыку, не ўсё мне пасуе, але вось класічныя такія легендарныя беларускія гурты мне вельмі падабаюцца. Таксама я ведаю, што ты сам, калі пачаў вучыць беларускую мову, ты напісаў сваю песню па-беларуску яшчэ ў той час, калі ты беларускую мову, ну, так скажам, ведаў не тое, каб вельмі добра. Вось можаш крыху пра гэта распавесці? Конечно. Як гэта было? Гэта было ў том самым 2019 годзе. Бо я тады адчуў некае такое вельмі моцнае натхненне ад праслухоўвання гуртоў «Улис» і «Бонда», ну і «Крама» яшчэ. І потому у мяне ўнутры з'явілася такое вельмі моцнае жаданне адробіць нешта падобнае. Бо калі я слухаў «Улис», як гэта было на самай справе? Калі я слухаў «Улис», я такі, які цудоўны гурт, типа, і, як сумна, што няма якісь-небудзь добрых вайбовых, пускай нават і танных, ну, так, ну... танных кліпаў, ну, тэледыскаў, паланізм, кліпаў, і па гэтаму я такі падумаў, было б добра штосьці такое зняць. У стылістыцы гурта «Улис» зрабіць песню і зняць на гэтую песню кліп, так? Дакладна. Але я тады падумаў, мабыць, я паспрабую штосьці сам засняць. І тады, ну, бо я музыка, я тады з дапамогай Т9, як зараз... З дапамогай Т9? Т9, да. Т9. Напісаў песню. Да. Як гэта было? Я, як зараз памятаю, мы тады з маёй мінулай дзяўчынай, мінулай дзяўчынай з маёй экс, ехалі ў цягніку да Масквы. Гэта было асяроддзе... Сярэдзіна снежня. Я тады задаўся цэлам напісаць нейкі рымованы тэкст. Папросце рымованы тэкст па-беларуску. Ну, то есть я ставіў гэтакую мэту, папросце напісаць штосьці рымованае. То бок сэнс мяне тады не то штосьці турбаваў. Вось. Але ў канцы канцоў, калі я тэкст на гэтую песню дапісаў, я такі пабачыў, такі, выдатна атрымалася. Вось, і, то есть, гэта была гісторыя аднаго дня, калі я ў першай палове напісаў тэкст, і тым жа вечорам, калі мы ўжо даехалі да майго дома, я сеў і з дапамогай DAW, Ableton, я напісаў першую версію гэтай песні. Халера, колькі я там памылак адробіў і з націскам, і за склонам, і з вымаўленнем нейкіх словаў. Але ўсё ж такі атрымалася выдатна і... Так, я таксама лічу, што атрымалася выдатна, і я хочу тут дадаць, што, напрыклад, у ангельскамоўных песнях ніхто не звяртае ўвагі, таму што, ну, па-ангельску ёсць вельмі шмат спевакоў, якія спяваюць, для якіх гэта мова няродная. Яны там робяць шмат памылак, у іх там ёсць і акцэнты, нейкае вымаўленне, і ўсё роўна гэтая песня, яны робяцца хітамі, сапраўднымі хітамі, і ўсім, ну, шчыра кажучы, пляваць, што яны там не той націск, не тое вымаўленне, не тая граматычная канструкцыя, таму я думаю, што і калі беларуская мова так папулярызуецца, што нават замежнікі пішуць, хочуць пісаць і рабіць песні на беларускай мове, то, я думаю, нам не варта настолькі
як гэта сказаць, прыдзірацца да такіх рэчаў. Я лічу, што вось я слухаў гэтую песню, я лічу, што яна атрымалася выдатна. Вялікі дзякуй за такую падтрымку, але на самай справе гэта хутчэй усяго залежыць ад мяне як ад чалавека, бо я сабе вельмі много пытаю, заўсёды намагаюся адробіць найлепшы вынік. Вось, поэтому я сабе вельмі много пытаю у плане якасці, у плане сэнса і так далее. Так вось. І год пасля гэтага і нарэшце появілася магчымасць, прабачце за паланізм, з'явілася магчымасць зняць тэледыск. Опять-таки паланізм, кліп. Кліп. Я бачыў, што там у кліпе там была нейкая чыгунка і нешта там гарэла, і розныя там эфекты, цягнік. І дзе вы гэта здымалі? Ўсё было даволі проста. Я адразу паставіў гэтакую мэту перед сваёй калежанкай, рэжысэркай Дар'яй Александровай. Гэта моя сябронка, моя знаёмая. Лепш будзе адказваць, бо мы не то штосьці так добра гутарым. Так вось, я адразу паставіў перад ёй такую мету, што ў кліпе не павінна быць ніякай сучаснасці. Так, ён зняты такім чорна-белым стылі. Да, Сапраўды нейкія 80-е гады, вось якраз гады там Крамы, Уліса і гэтых гуртоў. Да, так. Правильно, бо яшчэ як гэта адказваць, у мяне дастаткова, як гэта сказаць, набачанасць, нагледжанасць, так. Набіта вока Да, набіта вока, бо я даволі шмат слухаю і да таго, як напаткаў беларускую музыку, я, у прынцыпе, даволі добра ведаю гэты штіль 80-х, 90-х гадоў, пагэтаму я добра разумеў, што павінна быць у кадры, а чаго не павінна быць. І ведаеш, што на самай справе? Кліп сняты ў ЧБ, але не ўсё, што снята ў ЧБ, тое пра тыя гады. Бо, хутчэй усяго, мы намагаліся атрымаць гэтую атмасферу праз кадры, праз нейкія будовы, праз нейкія вуліцы, пра штосьці такое вайбовае, з тых часаў. І пагэтаму на самай справе был вельмі маленькі бюджэт гэтага кліпу. Ён нам каштаваў, падаецца, недзе 10 000 рублёў расійскімі. Так, даволі танна. Вось. Колькі? 10 000 рублёў? 4 гады таму. Так, 4. Дык гэта 100, зараз гэта $100, каб усім было зразумела. Тады, можа, крыху больш. Цікавы факт, тым часам атрымліваецца, што я засняў кліп літаральна як гурт тэхналогія расійскі. Бо калі они толькі пачыналі, кожны кліп ім каштаваў $100. Дарэчы. Вось. Вось так мы і знялі сваімі, як гэта адказваць, на каленцы знялі гэты кліп, выклалі яго на YouTube. І пакуль на гэтым все. Потым я не ведаю, што сталася. У мяне ўсё яшчэ ёсць нейкія напрацоўкі нейкіх іншых песняў. Іншых песняў, іншых тэкстаў, нейкія праекты ўдаў. Гэта ўсё яшчэ ёсць, але не ведаю, на самай справе гэта было вельмі наіўна чакаць, што я вось зараз выложу гэтую песню, я стану вельмі знаны, і так далее. Гэта было вельмі наіўна, але я не ведаю, што здарылася. Но я так думаю, калі будуць нейкія людзі, которым, будзе патрэбна моя творчасць, мабыць, я штосьці з сабой зраблю, і пачну пісаць па-беларуску далей. Вось, калі ўжо гаварыць пра гэта, які твой стыль у музыцы? То бок ты сябе бачыш як у рок-музыцы?
Вось у такім жа стылі, як тыя гурты, якія табе падабаюцца, якія ты назваў. Ці ўсё ж нешта іншае, ці можа іншыя стылі таксама? Ну, на самай справе, ну, як бы гэта адзначыць. То бок, рок-музыка, як я заўважыў, гэта нейкі такі культурны код, мабыць, для беларусаў, бо я заўважыў, што рок-музыка ў Беларусі заходзіць, як гэта адказваць, больш, чым нейкія другія жанры. Вядома, што ў апошнія гады типа жанраў беларускамоўнай музыкі я спецыяльна адзначаю беларускамоўнай музыкі, бо беларуская музыка у першай чарзе для мяне это беларускамоўная музыка. Бо мы ўсе ведаем гурты Ляпіс Трубецкой, там які-небудзь Би-2, Айовы і так далее, але гэта для мяне расійскія выканаўцы. Макс Корж. Так. Няхай яны нарадзіліся ў гэтым, няхай яны нарадзіліся ў Беларусі і калісьці там пачыналі. Па-беларуску нават. Ну вот нават той же Макс Корж, ён спачатку выпускаў трэкі па-беларуску, а потым перакваліфікаваўся і стаў пускаць па-расейску, стаў папулярным. Таму, ну так. Вось так. І вось ведаеш, што яшчэ самае цікавае? Вот каб вы разумелі увесь прышпіл данай сітуацыі, возьмем город Магілёў. Адтуль родам Денис Грязь, адтуль родам быў ужо загінуўшы Рома Англічанін, і адтуль жа гурт Акута. Але Акута спявае па-беларуску, а гэты таварышы, як гэта адказваць, типа, робят по-расейску. Я іх за это не осуждаю, але просто такі цікавы факт. Што для цябе гэта хутчэй расейскія, чым беларускія выканаўцы? Так. Калі яны спяваюць па-расейску, то бок для цябе беларускія выканаўцы гэта тыя, хто выступаюць, выконваюць свае песні па-беларуску. Не па-расейску, не па-ангельску, не на іншых мовах, таму што ёсць і беларускія гурты, якія спяваюць нават па-французску. Я нейкі гурт такі бачыў беларускі, які даволі стаў там папулярны, яны выконваюць песні па-французску. Ну, так, бо ты можаш спяваць на якой заўгодна мове, але я ўсё ж такі лічу, што, гэта асабліва да мяне. Гэта асабліва да мяне, што я лічу беларускім гуртом той гурт, які спявае на беларускай мове. То бок, песняры гэта беларускі гурт. Там Уліс, Крама, Ляпіс, Нейрадзюбель, і няхай, што ён таксама больш спяваў па-расейску, але ён спяваў яшчэ і па-беларуску, пагэтаму я ўсё ж такі лічу Нейрадзюбель, ўсё ж такі больш беларускім гуртом. Але ўсякі там Би-2, Ляпіс і так далей. Ляпісы таксама спявалі па-беларуску часам, не? Не тое, каб шмат, але нейкія песні дакладна там. Гэта залежыць ад таго, пра якія дакладна песні мы гаворым. Бо, вядома, што, мабыць, там у кожнага калісьці існавалі беларускамоўныя песні, але я хутчэй маю на ўвазе, як бы гэта адказаць, вядомыя песні. Бо ці ты згодзіся са мной ці не, але ўсё ж такі, як гэта адказаць? Я маю на ўвазе вядомыя песні. Так, я прапаную крышачку перепыніцца. Ён увогуле здымае нас. Так, давайте. Мы крышачку перепыніліся. Добра, працягваючы, я хацеў бы спытаць у сябе. Вось, як на твой погляд, як ты лічыш, чаго ў сучаснай беларускай музыцы бракуе, чаго ёй не хапае? І куды вось зараз яна развіваецца і што варта ў ёй развіваць, каб яна была больш, можа, цікавай, папулярнай, каб яна больш мела нейкую аўдыторыю? На мой уласны пагляд, я так заўважыў, што няма чамусьці вядомай электроннай музыкі. Вядомай электроннай музыкі. На беларускай мове. Але цікавы факт, калісьці існаваў такі гурт ліцэй. Не той, который расійскі «Осень, осень, давай у лісце спросім», не вось гэта.
Быў такі цудоўны мінскі гурт ліцэй, ну, з падобнай назвай. Ён існаваў раней, і они робілі сінты-поп, бо тада была хваля цікавасці да гурта Депеш Мод і да такого музычнага стілю. Вось, але яны, ну, я не ведаю чаму, они гэта робілі па-расейску. Потым, як я давідаўся з інтэрнэту, Ягор Старажевіч, які, дарэчы, іграў яшчэ, ну, з Павлам Булатнікавым, который потым іграў у ляпісе Трубіском. Ну, каб вы разумелі, наколькі ўсё павязана ў беларускай музыкі паміж сабой. Вось. Але потым Ягор Стражевіч з гэтага ліцэю, ён намагаўся штосьці з нейкім діджэем Ядзікам штосьці робіць і, здаецца, нават по-беларуску. Але чамусьці гэтых выканань не сохранілася. Не захавалася, нават у інтэрнэце. Вось, і да мяне, шчыра кажучы, гэта даволі вялікае пытанне, чаму няма электроннай музыкі. Вось такое там, ну, якога-то там, такого тыповага гаусу, там, транса, техна, ды нават вось гэтай тыповай расійскай музыкі нападобу там Анны Асі, ну, такой, ну, папсы, няхай. Папсы. В беларускай музыцы не хапае папсы, так? Да, не хапае папсы, але беларускамоўныя папсы. Шчыра кажучы, я калісьці напаткаў адзін раз такую спявачку Ежевіку. Там была нейкая такая песня «Кожны момент з табою адчуваю так». Вось яна была такая даволі папсовая, але чамусьці я именно вось дакладна такую папсовую больш электронную музыку я не сустракаў. Вось, па гэтаму я лічу, ну, асабліва мне не хапае электроннай музыкі. То бок беларуская музыка гэта збольшага такі рок, большага такі андерграунд, а папсы як такое не хапае. Чагосьці такого масавага, каб людзі слухалі. Вось вялікая была аўдыторыя, якая магла б слухаць музыку па-беларуску, і, магчыма, гэта б спрыяла нейкаму пашырэнню папулярызацыі самой беларускай мовы. Так, именно так. Ну, вядома, што там у каментарі напішуць «Да ты дрэнна шукаў, ды ўсё ёсць». Я маю на увазе пра штосьці более вядомае. І пра то, што у першую... Да, типа, я пра гэта. Вядома, што там ёсць розныя гурты, там які-небудзь там Нюрнберг, там, ну, гэта постпанк. Наві-бэнд, я просто таксама казаў пра гэта, мне казалі, а як жа Наві-бэнд? Ну, гэта не зусім тое. Так. Вось, на жаль, не існуе такога беларускамоўнага гурта нападобу расійскай крем-соды. Чагосьці вот такое. Вось. Але ты ўсё ж сабе бачыш у далейшай творчасці як рок-музыку? Ці ты хочаш таксама займацца гэтым? Вось стварэннем такой музыкі, якой бракуе? Я пакуль не ведаю, але у чым я ўпэўнены, тое, што у першую чаргу я хацеў бы робіць беларускамоўную музыку, а у якім гатунку гэта будзе навогул, гэта не так паважана. Добра. Тады чакаем ад сабе далейшай творчасці. Будзе вельмі цікава паназіраць, паслухаць свае новыя песні, таму што тая песня, ну, першая, якую ты зрабіў па-беларуску, яна, шчыра кажучы, мне вельмі спадабалася. Яшчэ шмат каму я паказваў некаторым сябрам гэту песню. Вось «Жыць небяспечна, каб нешта рабіць, жыць небяспечна». Нават нягледзячы на ўсе там хібы граматычна з націскамі і з усім гэтым, усё роўна песня атрымалася вельмі добрая. І сам кліп таксама ў такой стылістыцы. І хацелася б пабачыць ад сябе таксама і новую творчасць, і новыя песні. Таму, канешне, будзем вельмі чакаць. Спасылку на кліп, каб вы маглі паслухаць і паглядзець гэту песню, я пакіну ў апісанні. І тады на апошняе, што бы ты хацеў сказаць, перадаць гледачам, людзям, якія глядзяць? Ну, па-першых, вялікі дзякуй за тое, што даглядзелі гэта інтэрв'ю да канца пра нейкага нонейма, які адробіў аж на цэлую адну песню па-беларуску. А па-другім, ну, прадвігайце беларускую мову, прадвігайце культуру, бо беларуская мова павінна існаваць у нашай сучаснасці. Бо беларуская мова гэта вельмі прышпільная, гэта вельмі крута.
Добра, дзякую усім, шаноўныя гледачы, таксама, што даглядзелі гэта інтэрв'ю да канца. Спадзеемся пабачыць далейшую творчасць Алексея Бразгіна і да новых сустрэчаў.